Пригоди Снежки. Або як ми в школі Надії. Анёл, куды мы потрапілі на гэтай зямлі? Столькі непакою, зайздрасці, болю, хваробы, цярпенні. Пустыя касцёлы. Людзі не маюць часу для Бога. Ой, так. Святочная мітусня. Да і ўвогуле гэтыя святы вельмі сумныя. Шмат пустых месцаў пры вігілійных сталах. Зараз. Святы Мікалай! Ён, напэўна, прынёс нам у падарунак надзею. У пакоі гараць 4 свечкі і размаўляюць паміж сабою. Першая кажа: «Я мір». Але людзі не хочуць міру. Людзі змагаюцца адзін з другім. І гасне. Другая кажа: «Я вера». Але сёння вера не ўспрымаецца ў гэтым свеце. Чалавек хоча жыць без веры. І гасне. Трэця кажа: «Я любоў». Але ў гэтым свеце я не магу ўжо гарэць. І гасне. І в гэты момант у пакой уваходзіць маленькі хлопчык. «Што вы зрабілі? Чаму вы не гарыце? Я баюся цемры. Тут мала святла». А чацвёртая свечка яму кажа: «Я надзея». Пакуль я гару, то ад мяне можна запаліць усе іншыя свечкі. Хлопчык узяў гэту свечку надзеі, запаліў усе іншыя і рассмяяўся. Дарагія браты і сёстры, не страцім надзеі, не дазволім, каб свечка надзеі загасла, бо яна распаліць веру, мір і любоў. З надзеяй у новы 2023 год. Касцёл святого Францішка Асійскага. 5 гадзіна раніцы. Браты капуцыны не спяць, выйшлі пачысціць снег. Так, хто віншується, кори ласка усіх, хто має серце завсёды адкрытае на новыя добрыя справы, энергічных, актыўных, радасных і лёгкіх на падъём. Ай-ой, Люся, што рабіць? Что зрабіць будем? Ну что будем робить? Давай звонить будем, что робить? Кому звонить? Пробуешь, кому звонить? Ну, кому? Хор будем звать на допомогу. Маєш Других телефон? не. Маю, зараз, чекайте, Давай, все звони. вирішимо. Все, звоню. Ты Алло, понимаешь? алло, Взял кто? Есть контакт. Все. Глеб, давай, мы чекаем. Все. Алло? Да не, нічого страшного. Хвала навеки. Так. Угу. Так. Я зрозумів. Окей. Хутко буду. Все, до побачення.
робиться? Прийдемо, що старилися. Добре. Добре, обов'язково прийдемо. До зустрічі. Ванечка, сыночек, прочинайся. Ванечка, брат Ян звонить, допомоги просить. Ваня. Добре. А що, треба допомога? Повіншувати, поспівати? Ну, добре, зараз зберуся і приїду. Конечно, брат Ян, уже бегу. Да, конечно, брат Ян, уже бегу. Просыпайся, Ваня. Да, брат Ян, уже бегу. Хвала Христу, брат Ян. Да, уже бегу. Віншуємо щиро всіх, хто має серце, завсюди відкрите на нові, добрі справи, енергічних, активних, Радостных. і легких на підйом. Дариться добриню з любої нагоди. Нехай яна в засніжених полях, як зорка Віфлеємська. Завсюди до вашої хати освятляє шлях. Хай на душі завсюди буде свято. І у хаті стане тісно від гостей. І багато у житті нехай шансує вам щастей. Ой, Божоє народження, Божая сила, що й породилась Діва Марія, Божого Сина. Ой, Божоє народження, Божая сила, що й породила Діва Марія, Божого
месседж ад іншапланетных жыхароў? Скрутак, мабыць, яны жывуць у старажытнасці. Але адкуль тады яны ведаюць пра яйку-спадабайку? Ну добра, прачытаем. Спортсмен, павіншуй сваіх калег з калядамі і Новым годам. О, цікавыя жыхары. Добра, калі ласка. А вось возьму і павіншую. Віншую ўсіх тых, хто займаецца спортам, з калядамі, ды яшчэ з Новым годам. Жадаю вам быць вельмі моцнымі, дужымі, здароўя заўсёды, хай добрае служыць. Жадаю вам радасці ад дасягненняў, каб вынік не быў плён пакуты і мучэнню, але мудрай прыказкі нельга забыцца, трэба нахіліцца, каб з ручья напіцца. Вады напіцца. Жадаю вам шляхам упэўненым самым бегчы да мэты пастаўленай вамі. Хоць часам могуць няўдачы здарацца, нам трэба змагацца, нельга здавацца. Жадаю футбол, валейбол жыццёвы, згуляць вам дастойна, нармалёва. Трымацца ў камандзе, пасы падаваць, каб перамогу заваяваць. Хай год намалюе падзей шмат малюнкаў, хай ён вам падорыць шмат падарункаў. Як альпіністы ўзбіраць усе ўзвышкі, і няхай над вамі чувае ўсявышні. Не будзе то лішнім. В этом спеве можа і 100 куплетаў. Працягваем. Со святом Божьего народжения и Новым годом! Віншує! У пошуках надзеі, віншавання добрым людзям снежка святого Мікалая апынулася ў Гудагаі. У невялікай вёсцы амаль што на мяжы з Літвой. Узімку ноч тут пачынаецца зусім рана. І на вуліцы такая цішыня, што ажно чуваць спевы анёлаў. А вось удзень.
Повіншаваць жыхароў маленькіх гарадоў. Ну дзе яшчэ так радасна і утульна можна сябе адчуваць, як не на вёсцы, на волі, на сваёй зямлі. Тым больш, калі тут стаіць твой любімы старадаўні касцёл, а ў ім Маці Божая. Шановні жихари вёсак і мястэчак беларускіх, прыміце віншаванні да свята Божага нараджэння і з надыходзячым Новым годам! Хай у вашым жыцці цуд здарыцца. Хай радасць, любоў і добро у вашым доме пасяліцца. Няхай надзея, вера, цеплыня вас у жыцці ніколі не пакіне. Няхай збудзецца любая ваша мара! Сваёй радзіме, нашай любімай Беларусі, Божай апекі жадаем. А мы передаем наше віншаванне ўсім маленькім парафіям Беларусі. Віншую беларусам з днём Божага нараджэння і жадаю усім нам быць здаровымі, шчаслівымі і свабоднымі. А я жадаю, каб на Божае нараджэнне добрая навіна прыйшла ў кожны дом, у кожнае сэрца. Віншую усіх беларусаў всіх беларусаў з Рождеством Христовым. Нас мало, але з намі Бог. Вас немало, але вы громада. Мы с вами. Зараз мы отъедем развозить Вифлеемский огонь, але обовязково вернемся. Гурт прославлення Вербум Дей віншує вас усіх со святом Божого народження. Радостная
за нас молися, вітай, Марія. Дякую тобі, о добрий пані, за дар материнства, за это благословленное. Ты что зробилася? Ой. Мы будем вишивать мати, разных мати. Теперь кого? Мати, как вишивать? Что это за яких мати? Мы ж не готовы. А что казать? Мати. Мы ж помолились, и Дух Святый сошел на нас, тому будем віншувати усіх. А чи получится? Будем. С Божьей допомогой. Все отримається. Что здарилося? Что за грукот? Кто там? Может, это ксенц? Не, это не я. Я на своем месте. Кто там? Не марнуйте часу. Зараз якраз час святкувати, віншувати і ділитися теплом. Наши шалики, наши шалики. Дорогие матулі, жадаю вам, каб ви заўсёды памяталі пра тую радасць, якую вы адчувалі, калі першы раз абнялі свайго дзіцятка, якое вам дараваў Бог. Каб вы заўсёды памяталі пра гэту радасць і любоў, якую даруе вам навароджаны Езус. Віншую вас з нараджэннем Божым і з Новым годам і дзяліцесь гэтай радасцю і любоўю з тымі, хто вакол вас. Віншую усіх мам, святароў, закрываных асоб з Новым годам і Божым нараджэннем. Жадаю усім нам моцнай веры, даверу да Пана Бога і дароў Духа Святога, каб мы сваёй малітвай, сваім жыццём дапамагалі нашим сынам і дочкам весці сваё служэнне Богу і людям дастойна, каб мы за іх заўсёды радаваліся. Дарагія матулі шматдзетных сямей, хай Бог, які ёсць любоў, удзеліць кожнай з вас святло і спакой, любоў і добразычлівасць. А свет чароўны бетлеемскай зоркі і Новы год прынясе ў вашыя сем'і мір і згоду. З Новым годам! Віншуем маці хворых дзяцей. Хай надзеяй напомніцца сэрца і усмешкай адгукнецца ў сям'і лад, падтрымка і знікне боль. З верай, надзеяй, любов'ю мы хваробу адолеем. Віншуем усіх с Новым годом и с рождением Христа. Дорогие матулечки, дети, которых живут далеко, доверяйте их Пану Богу. И нехай Пан Бог благословляя вас и ваших детей, и вяде Божими стежками. А на святейшая Панна Мария, хай пяшотно притуляя усіх нас до своего сердца и охиная своим плащом. Дорогие матули у благословленном стане, хто старейший, хто молодейший, асабліва хочу павіншаваць тых, хто будзе нараджаць першы раз у гэтым новым годзе. Хай Божа дапамога суправаджае вашу сям'ю, а апека Божай Маці адчуваецца вами кожны міг. Дарагія матулі, благословенный стан дазваляе нашай радзіме жыць. Хай на нашай зямлі нараджаюцца дзеткі. А я хочу павіншаваць бацькоў нашых дзяцей і пажадаць, каб яны заўсёды былі для нас апорай, каб яны былі дапамогай, каб яны былі падтрымкай у кожную хвіліну для нас маці і каб нашы дзеці радавалі нас. Віншую са святам Божага нараджэння і з Новым годам матуль, дзеткі якіх адышлі ў вечнасць. Яны выбралі самі свой шлях, а нам застаецца только молитва и добрые учинки
які яны не паспелі зрабіць. Віншую ўсіх матуль, якія звоняць кожны панядзелак на радыё Марыя на ружанец, які праводзіць суполка маці ў малітве. Жадаю, каб Бог выслухаў вашыя просьбы, калі на гэта будзе ягоная воля, няхай усё споўніцца. Я хочу павіншаваць матуль, у якіх цяжка хворыя дзеткі і дзеткі асаблівыя. Пажадаць вам моцнага здароўя, вытрымкі, апекі Маці Божай, з даверам Богу, усё аддаваць яго ў рукі, усім сэрцам давяраючы яму. З Божым нараджэннем вас і з Новым годам! Нядаўна зусім быў жыцці універ. Дзе ж я працу знайшла, кім я стала цяпер? Мой сакратар, перакладчыца, піяршчык, лінгвіст. Ці выкладчыца аж 3 моваў, вы паслухаць гатовы? Не працую я на працы так, і не лічыцца мой стажык аніяк. Аж 13 год, мама, я ўжо 4-й раз. Жыццё поўна весялосці. Мамусе, мы віншуем вас, так цяжка гадаваць кагосьці. Так я яшчэ не спала, стэндзік я майстравала. У клас, мілая дачушкі, мама, я, мой працоўны дзень 24/7. Непрыбранай хаджу, хоць бы ўсіх расчасаць. Твар умыць, апрануць, ежу усім згатаваць. Графік такі, што стамляюся, што я раблю. Я гуляюся разам з дзецьмі, гэта цяжка, паверце. Памалюй, паеш мой тортик, дай канат. Ты прынцэса, я не хлопчык, а пірат. Йо-хо-хо-хо, мама, я ўжо 4-й раз. Жыццё поўна весялосці. Мамусе, мы віншуем вас, так цяжка гадаваць кагосьці. Так я яшчэ не спала, шыла і малявала. Касцюм дзеткам прыдумляла. Мама, я, мой працоўны дзень 24/7. Мама, я, мой працоўны дзень 24/7. Мама, я, мой працоўны дзень 24/7.
мама яга, мой працоўны дзень 24 на 7, каб песня прагучала і мам павіншавала. Марыя ўсіх ты для сябе сабрала, у мам нашых іх працоўны дзень 24 на 7. Шмат нашых братоў жыве па-за межамі Беларусі, але яны берагуць у сэрцах сваю надзею. Небо і земля радосно співають. Ангели світу діва обвіщають. Христос народився, співають, співають, діва обвіщають. У Вифлеємі весела новина. Чистая дева народила сына. Христос родился, спевают, спевают, дива обвещают. И мы дитятку Богу поклондаймо. Слава нам звишнім, яму заспеваймо. Христос родился, спевают, спевают, дива обвещают. Дзе 1023 гады таму назад Бэтлеемская зорка показала людям шлях да Збавителя. Шмат чаго змянілася з той пары, але кожны год зорка зноў і зноў загараецца і дарыць людям радасць і надзею. І куды б не закінуў цябе лёс, ведай, што ты не адзін у гэтым свеце. І няхай святое дзіцятка дае табе сілы захаваць у душу любоў і дзяліцца святлом і цяплом з тымі, хто побач. Мы перадаем віншаванне тым, хто даўно не быў дома. Ну, электрики больше нема. Тое, что мае, тое мае. Я вам дам больше святла. Хорошо.
Хвала Єсусу Христу, поважані і шановні своєчинники, християне, католики, православные, люди доброй воли. Наближаються радісні святи Божого народження. Божа дитятка благословляє всіх людей доброї волі, які керуються до Його. Нехай же і наші кроки так само будуть до Бога, до ласки Божої, з усією нашою сім'єю, сім'ями, щоб наші діти біля батьків відчули теплиню не тільки такого сімейного очага, що теплі батареї, але щоб були теплі серця, віра, любов взаємна і, звісно, молитва. Бо тим самим, коли молитва присутнічає в сім'ях, тоді і ласка Божа діянічає. Тому нехай Божа ласка заходить особливо на всіх людей доброї волі, старейшого покоління. І, звісно, користуючись з цієї можливості, хочу повіншувати так само всіх колег моїх в Білорусі. Це дворників, всіх городів, поселищів, які працюють, щоб чисті були вулиці, городи. Нехай добрий Бог благословляє всіх вас, шановні, які працюєте на різних інших працях. Нехай праця наша буде так само прославленням Бога, тобто свого роду духовна молитва. І, звісно, віншую пчелярів Білорусі, так як з'являюся ще капеланом всіх вас. Нехай ласка Божа і опіка святого Амброзія, опікуна пчелярів 7 снежня, його день ми відзначали. Нехай завжди сприяє добрим плодам і здоров'ям для всієї нашої нації, а це солодка нектару пчола продуктів. Щасті вам Божа і в Новому році всім щасливої дороги і Божого благословення. Śpiew про anioła, kab patrymać i sucieszyć. Куды ж ты летел, анёлок дорогий? Что робил у свете и что бачил ты? Кого уратовал, аховал от беды? И что цікавого принес мне ты? Я летал по свете, усміхався дітям, кабрадай всеми і пригожа пели. А моя пяринка для тебе, смяшинка, тихенько кладись і больш не будися. Я летал по свете, усміхався дітям, кабрадай всеми і пригожа пели. А моя пяринка для тебе, смяшинка, тихенько кладись і больш не будися. Братка мой, анёлок дорогий, лёгкие твои мягкие и файны ты. А як же без сказки могут сниться сны? Я засну, коли заспяваешь ты. Ой, ти мой малеча, слухай співа в літі, як вітер сміється і шапоче древця. А коли прочнешся, то розкажеш дітям, я братка анёлок, залетав погреться. А коли проснешься, то расскажешь детям,
подарунак дарагі, што рабіў у свеце і што бачыў ты, каго ратаваў, ахоўваў ад бяды, і што цікавага прынёс мне ты. О, значить, я не самотний бібліотекар у бібліотеці. Значить, ми ще потрібні читачу у бурливому світі інформаційних технологій. Подари Тетяна, подари Тетяна. Детки дорогие, як я рада вас бачить. Мені так було сумно без читачів. А чому вам було сумно, коли ви серед своїх книжок? Заправди. Як казав ваш любимий поет, я не самотний, я книгу маю. А давайте я вам прочитаю вірш. Шпарка коні мчаться у полі, сумно боми гудять під дугой, запівають об долі і волі, навівають у серці спокой, в'ються змійки серебристі дорожки, брызги золота в небі блищать, і маркотные місяці рожки в розморозном лузі хотять. Поле нікне у сребном тумані, снег блищить, як холодная сталь, і летуть мої легкі сані, уношуся я у синюю даль. О, браво! Дякую, Стешенька, цудовно. Пані Тетяна, а можна гарбатки? Конечно, обов'язково. У бібліотеці без гарбати, то є, що і без книг. Ходім. Шановні бібліотекари, великих і маленьких бібліотек, со штатом у сотні супрацовників, і де всі процеси виконує один бібліотекар. Со стагадовою історією і ті, які тільки починають свій шлях. Щиро віншую з важними святами, Божим народженням і Новим годом. Нехай усі бібліотеки країни імкліво перетворяються у суперсучасні інформаційні центри, але по-ранейшему застаються аптеками для душі, де тепло, утульно і комфортно бавить час со своей любимой книгой. И нехай процесс читания застається важным и потребным занятком для кожного з нас. Дорогие библиотекари, зичу вам шмат нових книг і так само шмат нових, цікавих і цікавних читачів. Щиро віншую з надиходячим 2023 годом! Можемо поліпшувати тих, кому сьогодні не хапає тепла. Ми з Вітебську і хочемо передати вам привітання і тепло наших серців. А так само привітшувати з Новим годом і пожелати вам кожен день пережити радість особистих відносин з Єсусом. Христос воскрес! Справді воскрес! І ми разом з ним! Бросай
завдання повіншувати молодь. Віншуємо всю молодь нашої батьківщини. Заставайтеся такими радісними, веселими, як ми тут на Золотій Горці. І діліться цією радістю з кожним, кого зустрінеться на своєму життєвому шляху. Вообще ничего не дарим. Нет, их сутенеры даже ничего не дарим. Усім глядачам і слухачам Радіо Марія у 2023 судовний панський год жадаємо. Чого жадаємо? Ніякі болі. У кожному серці народився спаутно. І поломаться, і шапкаться. Щоб усіх, хто шукає, знайшов. Чого ще жадаємо? Здоров'я! Головне, щоб було кого любити. Моцно. І щоб кожен мог сказати те слово, яке ми зараз заспіваємо. Пані, серце моє не услышается, и лучше не гадается. Не найдуся я за веки, девостное мне не стараться. Собрались спокойно и тихо забиты душу мою, як немовля. Пані, серце моє. Пані, серце моє не услышается, и лучше не гадается. Не гонюся я за веки, девостное мне не стараться. Собрались спокойно и тихо забиты душу мою, як немовля. Пусть я перед тобой стою, такие огнёшь, такие огнёшь, такие огнёшь. Перед тобой стою, такие огнёшь, такие огнёшь, такие огнёшь. Перед тобой стою, такие огнёшь, такие огнёшь, такие огнёшь. Перед тобой стою, такие огнёшь. Перед тобой! Пусть я перед тобой стою, такие огнёшь, такие огнёшь, такие огнёшь. Перед тобой стою, такие огнёшь, такие огнёшь, такие огнёшь. Перед тобой стою, такие огнёшь, такие огнёшь, такие огнёшь. Перед тобой стою, такие огнёшь. Перед тобой стою, такие огнёшь, такие огнёшь, такие огнёшь. Перед тобой стою, такие огнёшь, такие огнёшь, такие огнёшь. Перед тобой стою, такие огнёшь, такие огнёшь, такие огнёшь. Перед тобой стою, такие огнёшь. Добра! Покой, добро! Покой, добро! Цікаво, що тут до нас прилетіло. Зараз побачимо. О, нечто есть. Так. Так. Повіншаваць сем'і Беларусі. Віншуем. Давай. Дорогие сем'ї Беларусі, ад усёй супольнасці, сужанства ў руху ЭНД, суполак Маці Божай, Віншуємо вас со святами Божого народження і надиходячим Новим годом. жадаем вам любові,
Бо сапраўдная сужэнская любоў проліваецца таксама на дзяцей, родных, сяброў, і шчаслівых людзей становіцца больш. Жадаем вам надзеі, трывалай і цярплівай. Выхоўваць дзяцей па-хрысціянску ў сучасным свеце складана. Не стамляйцеся, з надзеяй чакайце, што вашыя намаганні прынясуць плён у свой час. Жадаем вам моцнай веры. У Бога няма нічога немагчымага. Верце, што Ён заўсёды разам з намі. У якасці падарунку дазвольце прапанаваць вам невялікую пастаноўку менавіта аб гэтых цнотах веры, надзеі і любові. Однажды в студенную зимнюю пору, когда звезды ярко сияют над городом, встретились вместе три красных девицы, похожих одна на одну, что сестрицы. Все три и стройны, и нежны, и прекрасны, но что-то нахмурился взор у них ясный. Глядят друг на друга, полны возмущения, хотят доказать, кто главней, кто нужнее. Хочу вам сказать, дорогие подруги, что я самой важной являюсь в округе. Ведь вера всем жизненной силы дает. И с верой смелее идти всем вперед. Ну что ты, поспорю с тобой, подруга. Надежда – вот верный спасательный круг. Ведь если надежда в душе не живет, недолго свой крест человек пронесет. Не спорьте, подруги, вы обе ошиблись. Любовь движет миром, вот закон жизни. Любовь помогает проблемы решать. Кто любит, тому даже легче дышать. Так спорили долго они. Я! Нет, я! Но тут на глаза им попалась семья. Решили девицы за ней проследить, чтобы жизнь той семьи помогла им решить, кто же главный из них, кто почетнее, важнее, кто в жизни семьи этой будет нужнее. Не знаю, любимая, как бы я жил, если б тебя я не полюбил. Люблю тебя с каждой минутой сильнее. С тобой я любую беду одолею. И я тебя очень люблю, дорогой. Ты для меня и свет, и покой. Любовь твою чувствую в каждом движении. Без этой любви тяжело было бы жить мне. Вот то, что хотела я вам доказать. Что людям с любовью свободнее дышать. И что без меня жизнь была бы тоскливой, проблемной и просто невыносимой. Поэтому главное все-таки я. Ну ты погоди, что же эта семья вот так вот любовью одной и живет? Давай-ка посмотрим, как дальше пойдет. Живем с тобой, милый, не первый уж год. Но что-то детишек нам Бог не дает. Ну что ты, родная, все будет у нас. Надейся и жди, и придет этот час. И Бог нам подарит с тобой малыша. С надеждой мы можем творить чудеса. Ты прав, дорогой, ведь с надеждой на чудо и ждать будет легче. Надеяться буду. Вот слышали? Слышали, что говорила? Надежда всех вас словно солнце затмила. Все слышали? Легче с надеждой ждать. Я главная. Что же тут можно сказать? А часики тикали, время бежало. И вот жена мужу однажды сказала: Любимый, ношу я под сердцем младенца. Мы станем родителями. Вот, наконец-то! Какая прекрасная новость, жена! Любовь и надежда нам дали сполна. Все то, что мы так с тобой ожидали. Найдутся счастливее люди едва ли. Надежда, любовь. Мы важнее, несомненно. Расскажем об этом мы всем непременно. Подруги, давайте не будем спешить. Посмотрим, как дальше они будут жить.
Ну вот и пришло уже время родить. И скоро с коляской мы будем ходить. Но чувствую я, что что-то не так. И страхи мои далеко не пустяк. И врач мне сказала, что могут быть с крошкой проблемы при родах. Боюсь я немножко. Не бойся, любимая, с верою в Бога нам будет по силам и эта дорога. Нам вера поможет все пережить. Ты сможешь здоровую дочку родить. Ну вот и дождались. Вы слышали? Верно? В беде только вера поможет, поддержит. Без веры смогли бы ли они пережить все трудности? Можно теперь и судить, кто главный, кто нужный, важнее всех кто. Постойте, подруги, а знаете что? Давайте мы спросим у этой семьи, кто в жизни нужнее им, я, ты или ты? Скажите нам, люди, кто вам всех важнее? Любовь или вера, надежда нужнее? Что вам помогает счастливыми быть? С которой из нас вы бы хотели дружить? С которой из вас? Что за странный вопрос? Любовь без надежды, что небо без звезд? Надежда без веры, что рыба без моря? Не будь вас троих, сколько было бы горя! Нам каждая очень нужна, дорога. Вы Богом всем людям даны на века. С каждой из вас хотим вечно дружить. Лишь вместе способны мы все пережить. Обнови мою надею, запали во мне любовь. Боже, дай живую веру, кап'ей жить слуга Твой мог. Я знаю, Ты любишь мяне, я знаю, Ты чуєш мяне. Мой Єзус, з'єднайся со мной, живи во мне. Дякуємо за увагу. Вось і до самого Молодечного ляцела снежка Святого Миколая. Святая мать Тереза казала: Кожны раз, калі усміхаешся свайму брату і прыцягваеш яму руку, надыходзіць Божае нараджэнне. Кожны раз, калі змаўкаеш, каб выслухаць іншых, калі адмаўляешся ад правілаў, якія, як жалезны абруч, сціскаюць людзей у іх адзіноце, калі дорыш агеньчык надзеі адчайным, калі спазнаеш у пакоры, наколькі нікчэмныя твае магчымасці і наколькі вялікая твая слабасць, калі дазволіш, каб Бог палюбіў іншых праз цябе, кожны раз надыходзіць Божае нараджэнне. Добрыя людзі, будьце ўсе рады. Сёння мы з вами святкуем каляды. Сёння над намі блакітная даль. Гэтая даль стане кожнаму блізкай. Шчасце, што людзям паслаў яе лёс. І ад яе незвычайнай калыскі. Шлях чалавецтва вядзе да нябёс. Што прынясем, які падарунак? У дзень святкавання каляд. Лепшыя вынікі працы і думак. Шчырыя словы, брат і сястра. Хай паміж намі не будзе ніколі. Тое, што робіць нам зло. Хай вызначае шляхі нашай долі. Зоркі каляднай святло. Зорка Бетлеємська над землею
народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Промень Божьей ласки на землю пролился, как тебе дать счастье, сполна народился. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Встань же, не спаснися, привитать дитятка, даже тя очнися, Беларуси, братка. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Дороженькие волонтеры, Веселые, активные, любимые, оптимистичные, необыяковые, терпливые, розважливые. От щирого серця віншуємо вас со святом Божого народження. Кожна велика справа розпочинається від маленьких кроків. Дякую вам за кожний крок, за ваше серце, накероване на добриню, у любові, яка сьогодні прийшла на світ. Віншавалі і досилали надію розним людям, але когось забилися. Кто-то в двери звонит. Кто там? Хвала Христу. Хвала навеки. Слыхал, тут есть батлейка традиционная. Есть. А что вы хотели? Ну, поглядеть бы ее. Я с Шумилина сам приехал. А, ну добре. Зараз покажем. Чекайте хвилинку. Дякую. Минула година. Jeszcze добираємося до батлейки. Тепер турист добирається до того, що приїхав. Бачимо, як хутко. Нечто цікаве його чекає. Ну ось, минула 2 година. Ми вже близько. Зараз відчинимо. Две и полгодины. Заходим. Зараз чуємо звони, які запрошають на ружанець. Кожен день перед базилікою є процесія ружанцова со свічками. Ружанець відмовляється на розмах нових світу. У нашій рухомій батлійці почне відмовляти ружанець хворая дівчинка Магда Бучик, яка заложила початок подворкового кола ружанца детей. Кількість людей
якія аднаўляюць гэты ружанец, налічвае 85 тысяч чалавек, якія пражываюць у 20 краінах свету. Zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Батвейки. Хотим сказать вам віншування. Знаходимося ми в Ауділа, супольно всі разом з туристом Шуміліна. Віншуємо вас со святами, а особистим чином кого? Нашим дядулям, бабулям, які заховали на традицію, батьків, так само. Ну, так ми виховалися у цій традиції і хочемо так само продовжувати. З добрим святом! Тримайтеся традиції і прославляйте просвета Бога. Супокой добро! Супокой добро! До споткання! А гэта спеў для тых, хто будуе касцёлы на добралюдзе і хвалу Пану. У темрі часу та ночь уже отхинулась, истомлена от злости и тревог. В дымках неба земля поснула, я народился в тиши знамі. І шмат чаго ўжо ёсць немагчымым. Каралі на неба молі не глядзяць, і пастухі не слухаюць пустыні, як анёлы абвяшчаюць Божий рай.
Повіншаваць. Добра. То мы такие, только подорожные, попутники сярод нябёс. На что на зямлі сварки и звадки, боль и горыч, калі ўсе мы разом ляцім дозор. Это словы нашего выдатного поэта Максима Богдановича. Дорогие сябры, усе, хто любіць і шануе свою мову і гісторыю, традыцыі і культуру. Усе, хто жыве ад Полацка да Пінска, ад Брэста да Магілёва, ад Гомеля да Гродна. Жадаем вам цеплыні і утульнасці ў вашы дамы, дабрабыту і шчасця ў вашы сем'і, дабрыні і любові ў ваше сэрца. З Раством Христовым і Новым годам! Кожны краязнаўца пацвердзіць, што глыбокае варта наведаць. Снежка надзеі патрапіла і туды. Павіншаваць усе сем'і з Божым нараджэннем і Новым годам.
В этом году зима была такой снежной, что ксензу Дмитрию довелось трактором чистить площадь и в день, и в ночь. Сипять, усипять. Заходьте, ужо маці, як заўсёды чакае. Надзею шукаюць, хіба не ведаюць, у кім яна ёсць. 2023 гады таму гэта ты дала нам яе, наша дарагая маці. Да і цяпер. Ну вось, бачыш, анёл, не ўсё так кепска. Маем надзею. Ну глядзіце ж, атрымалась. Супер! Усё атрымалось, а мы не верылі. Ну, сапраўды, хто мог за месяц гэта ўсё зрабіць? Дзяўчаты, клічце ксяндза. Отец Александр! Идите сюда до нас! У нас тут посылка пришла. На фильм. Да, я знаю, что пришла посылка с подаренчества Славы, конечно. Не, на фильм с посылкой. Идите глядеть. Посылка, но я глухой. Иди худшей до нас. Марьян. Отец Александр. Посылку принесли. Посылку. Глядите, Посылку. глядите, як класно атрымалася. Який фільм у нас. Дзе сустракаеш Новы год, там і сустрэнеш долю. С паўнюткай торбаю турбот, што просяцца на волю. Як сустракаеш Новы год, так ён цябе сустрэне, каб не падрыў зайздросці крот тваіх надзей карэнне. З чым сустракаеш Новы год, з тым год наступны прыйдзе, каб перашкодзіў крыгаход карыдзе пры карыдзе. З кім сустракаеш Новы год, падзеліш з тым дарогу, памкненню вольны крыгаход і вечную трывогу. Новый год я традиционно сустракаю людзей. Я пыласошу, так что вопрошай. Хто сустракае Новы год, на ўсю душу вясёлы, падкажуць, як рабіць прыплод цвярозыя анёлы. Хто сустракае Новы год з цямночы да світання, гадоў сваіх шчаслівы ход лічыць не перастане. Дзе сустракаеш Новы год? Як сустракаеш Новы год? З чым сустракаеш Новы год? З кім сустракаеш Новы год? Хто сустракае Новы год? Сустракаю год новый
Хто зустракає Новий год? Ой, тут мой муж пообещал мне сводить ее в Париж. Я прочел. А ты всегда расскажи. Да вот Новый год. Такие крутые высокие позиции. Слухай, а не буде на тих виборах Новий год? Блин, а ты говоришь, что я подумаю. Цікаво, а що це ви тут робите? Кіно-то вже скончилося,